Чарнобыль 2023. Гісторыя, якая не павінна паўтарыцца зноў. Ёсць такі выраз: гісторыя паўтараецца. На жаль, да гісторыі нашай роднай Беларусі гэты выраз мае самае непасрэднае дачыненне. На жаль, тое унікальнае геаграфічнае становішча, пра якое нам так часта распавядалі раней, той славуты цэнтр Еўропы на працягу ўсёй нашай гісторыі гуляе з намі злы жарт. На жаль, у давашку нам дастаўся ўсходні сусед, які ніколі ў гісторыі не быў нам ані братам, ані сябрам. І ніколі ў гісторыі не вызнаваў ані нашу краіну, ані яе народ самастойнымі і незалежнымі. Наадварот, на працягу ўсёй нашай гісторыі Расія імкнулася падпарадкаваць, акупаваць, асіміляваць і замураваць нас у сваёй імперыі. І сёння гісторыя паўтараецца. Усходняя імперыя толькі мяняе свае назвы, але не мяняе сваёй захопніцкай сутнасці. А наша родная Беларусь у чарговы раз становіцца яе ахвяраю. І ў чарговы раз аказваецца перад пагрозай катастрофы. Бо катастрофы гуманітарныя, ваенныя, тэхнагенныя – гэта тое, што мы стабільна атрымлівалі ад усходняй імперыі. Больш за 30 год таму мы ў чарговы раз атрымалі гістарычны шанец вырвацца з абдымкаў Расіі, атрымаць сапраўдную незалежнасць і аднавіцца як самастойны народ і самастойная беларуская нацыя. Але і на гэты раз, нават падчас развалу і заняпаду тое, што заставалася ад тагачаснай імперыі пад назвай СССР, вынайшла спосаб захаваць Беларусь у сферы свайго ўплыву. Імя гэтаму спосабу – прарасійскі рэжым Лукашэнкі, гістарычнай ролі якога ад самага пачатку было знішчэнне суверэнітэту Беларусі і вяртанне яе ў каланізаваны, а сёння мы ўжо можам казаць акупаваны стан. Мы вырваліся з лап імперыі і фактычна зноў у яе вяртаемся рукамі губернатара па прозвішчу Лукашенка, які гэтаксама, як у свой час, такі ж кат губернатар Мураўёў, вешальнік, крывёю задушыў выступ беларусаў супраць тыраніі, а пасля пераўтварыў Беларусь у расійскі ваенны палігон. Так, магчыма, падзеі 2020 году складана назваць антыімперскім паўстаннем, але гледзячы на іх рэтраспектыўна, ды гледзячы на рэжым Лукашэнкі, які цяпер канчаткова паказаў сваё аблічча губернатара ды здрадніка незалежнай Беларусі, становіцца зразумелым, чаму пратэсты 2020 году былі так жорстка задушаны пры поўнай падтрымцы Расіі. Бо выходзячы на акцыі пратэсту і на маршы, мы неслі над галавамі свае сапраўдныя нацыянальныя сімвалы. Бо нават праз стагоддзі расійскага прыгнёту мы не забыліся пра наш сцяг, на якім чырвоным па белым напісана гісторыя нашага змагання і нашых пакутаў, нашай барацьбы і прагі да свабоды і незалежнасці, а разам з тым кроў нашых папярэднікаў, а зараз і сучаснікаў, аддаўшых за гэта жыццё. На ім напісаны імёны лідараў паўстанняў і псеўданімы ды прозвішчы расстраляных паэтаў, а цяпер і новыя імёны мірных пратэстоўцаў і пазыўныя ваяроў, добраахвотнікаў. Гісторыя паўтараецца і зноў цягне нас у імперыю, якая прынесла нашай краіне страшэнныя масавыя рэпрэсіі, амаль што цалкам знішчыла нацыянальную эліту, імперыю, якая прынесла нам курапаты, і пад крылом якой сёння той тэрор паўтараецца зноў. Давайце задумаемся, бо сёння зноў у турмах знішчаецца наша эліта, зноў знішчаецца ўсё нацыянальнае. І зноў на беларускай зямлі рукамі тырана і агрэсара Лукашэнкі пад назвай «Саюзная дзяржава» аднаўляецца тая імперыя, якая ў 1986 годзе прынесла нам чарнобыльскую катастрофу, якая хавала яе і потым хлусіла аб ёй, а сёння хоча паўтарыць яе, намаляваўшы на нашай краіне ядзерную мішень. Гэта імперыя спрабуе аднавіцца ў пажары вайны супраць Украіны, у якую рукамі Лукашэнкі уцягнутая акупаваная Беларусь. І пажар гэтай вайны ў любы момант можа перакінуцца на нашу радзіму. Ды і не проста пажар, а пажар ядзерны. Бо менавіта такія рызыкі стварае для Беларусі размяшчэнне ў ёй расійскай ядзернай зброі, аб якой увесь час сваёй тыраніі марыў і прагнуў губернатар Лукашенка. Гісторыя паўтараецца на нашых вачах. Але ж ці згодны мы быць проста назіральнікамі?
выдатна памятаючы наступствы Чарнобылю, выдатна памятаючы тую катастрофу. Ці згодны мы, моўчкі, пераўтварыцца з ваеннага палігону ў ядзерны, разумеючы магчымыя наступствы дзеянняў Лукашэнкі ды ягоных крамлёўскіх гаспадароў. Беларусь дрэнна вывучыла ядзерны урок Чарнобылю, дык хіба мы хочам зноў яго паўтарыць? Веру, што не. І менавіта таму заклікаю, кажыце праўду, кажыце не ядзернай зброі, кажыце не дыктатуры і кажыце не любым саюзам з Расіяй. Кажыце так і там, як ідзе гэта магчыма, бо ўнутры краіны зразумела трэба клапаціцца пра сваю бяспеку, але ж і разумець, што небяспека толькі нарастае і нашмат большая, чым беларусам у Беларусі даводзіцца адчуваць зараз. У 1989 годзе, яшчэ падчас існавання СССР, у Беларусі прайшоў першы чарнобыльскі шлях, які аб'яднаў у шэсці каля 30 000 чалавек. Ці магчыма гэта зараз, у 2023 годзе? Скажу так, сёння любая заўважная праява пратэсту ў Беларусі – гэта акт гераізму. Ды незаўважная таксама. Таму, калі вы слухаеце мяне ў Беларусі, рабіце, што магчыма, але ж галоўнае – беражыце сябе. Але калі вы слухаеце мяне за мяжой, дзе сотні тысяч беларусаў знайшлі свой прытулак, і калі вы знаходзіцеся ў фізічнай бяспецы 26 красавіка, далучайцеся да чарнобыльскага шляху. У Варшаве і Вільні ўжо запланаваныя вялікія акцыі. Кропкі збору, помнік Каперніку у Варшаве і Лукішская плошча ў Вільні. Пачатак о 18 гадзіне. Таксама ж шукайце альбо ладзьце акцыі ва ўласных гарадах. Аб'ядноўвайцеся, будьце гучнымі, будьце рашучымі і адказнымі за лёс радзімы, як бы далёка ад яе вы не знаходзіліся зараз. Бо ўсе мы беларусы і беларускія. Усе мы адзін народ. І калі ўнутры краіны гэты голас сёння душыць расійская марыянетка Лукашенка, то мы, беларусы, замежжа, мусім быць яшчэ больш гучнейшымі звонку. Натхняючы беларусаў у Беларусі і дэманструючы ўсяму свету, што мы, беларусы, супраць вайны, супраць ядзернай зброі, супраць Лукашэнкі і супраць імперыі, не дыктатуры і не другому Чарнобылю. Гісторыя не павінна больш паўтарыцца. Гісторыю павінны ў Беларусі пісаць мы, беларускі і беларусы. Жыве Беларусь!